Панядзелак 25 жніўня на Белсаце навіны коротка пра галоўнае. Беларусь працуе над пускавой сістэмой для расійскага ракетнага комплексу «Арэшнік». Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага каналу «Беларусь-1» заявіў старшыня дзяржаўнага вайскова-прамысловага камітэту Дмітрый Пантус. Паводле Пантуса пускавую сістэму нібыта вырабляюць ва ўстаноўленым парадку. І ўсе гэтыя захады, як адзначыў ён, ідуць з апераджэннем плану. Пра тое, што ў ракетным комплексе «Арэшнік» будзе беларуская пускавая сістэма, яшчэ ў снежні мінулага году гаварыў і Лукашенко. Тады ён заяўляў, што ўзамен за гэта Расія бясплатна паставіць «Арэшнік» у Беларусь. Лукашенко здаровы і нават мае даведку. Прынамсі, гэтак сцвярджае ён сам падчас сустрэчы з кітайскімі журналістамі з кампаніі CMG. Кіраўнік Беларусі, якога ўсё часцей заўважаюць то з трэмарам галавы і рук, то з няўпэўненаю хадою і кульгавасцю, заявіў, што прайшоў поўны медычны агляд. Маўляў, дактарам нават давялося прасвяціць ягоныя мазгі. Нашыя збеглыя часам пра гэта папісваюць. Лукашенко ўсё памірае, ён хворы. Бачу, і мне далажылі пра гэта. Некаторыя спецслужбы, у тым ліку дружалюбныя, прамацваюць. А як здароўе? Вось нядаўна я першы раз у жыцці за 2 дні прайшоў поўнае медычнае абследаванне. 2 дні. Што яны толькі не тварылі са мной. І нават у мазгі залезлі. І некаторыя спецслужбы вось памірае. І я кажу, слухайце, я не супраць. Перадайце ўсе даследаванні і хай апублікуюць. Тым больш тьфу-тьфу-тьфу, я рады, усё нармальна. Я рады. Іран разглядае Беларусь як магчымага партнёра для аднаўлення сваіх сістэмаў супрацьпаветранай абароны і сродкаў РЭП. Пра гэта заявілі ва ўкраінскай службе вонкавай выведкі. Вайсковая інфраструктура Ірану сур'ёзна пацярпела падчас нядаўняга канфлікту з Ізраілем. Паводле украінскай выведкі на сустрэчы Лукашэнкі і прэзідэнта Ірану Масуда Пазашкіяна 20 жніўня ў Менску размова вялася найперш пра вайсковую супрацу. Пра планы міжнароднай супрацы ў вайсковай сферы кажуць і ў іранскім кіраўніцтве. Міністр абароны краіны Азіз Насірзадэ ў інтэрв'ю мясцоваму выданню заявіў, што Іран стварыў інфраструктуру для вытворчасці зброі ў некалькіх краінах, аднак назваў не раскрыў. Пра афіцыйнае адкрыццё вытворчасці паводле міністра абвесцяць у найбліжэйшай будучыні. Учора ў дзень незалежнасці ўкраіны адбыўся абмен палоннымі. Украіне ўдалося вярнуць з расійскага палону воінаў узброеных сілаў, нацыянальнай гвардыі, дзяржаўнай памежнай службы і цывільных грамадзянаў. Агулам дадому вярнуліся 146 асобаў. Бальшыня была ў палоне яшчэ з 2022 года. Наймаладзейшаму сярод вызваленых вайскоўцаў 26 гадоў, найстарэйшаму 62. Сярод іншых дадому вярнуліся корэспандэнт «Уніан» Дмытро Хлюк, якога расейцы выкралі на Кіеўшчыне ў сакавіку 2022. Таксама на волі былы мэр Херсону Владзімір Мікалаенка, які не пайшоў на супрацу з акупантамі. Я дзякую за гэты падарунак. Я заўсёды думаў, якая дата будзе майго другога дня нараджэння. І вельмі файна супала, што другі дзень нараджэння акурат 24 жніўня. Украінскія вайскоўцы паспяхова контратакуюць у Данецкай вобласці. Паводле генштабу ЗСУ ўдалося вызваліць 3 вёскі – Уладзіміраўку, Мікалаеўку і Зялёны Гай. Акрамя таго, учора вайскоўцы ўзнялі ўкраінскія сцягі ў Курскай вобласці Расіі, а таксама на акупаванай тэрыторыі Херсонскай вобласці. Паводле аналітычнага праекту Deep State ЗСУ таксама спынілі наступ расійскай арміі каля Андрэеўкі на Сумшчыне. Сам жа абласны цэнтр працягвае ледзь не штодня зазнаваць масаваныя расійскія паветраныя атакі. У ноч на панядзелак у Сумах прагучалі каля 10 выбухаў. Пачаліся пажары ў жылых будынках і аб'ектах інфраструктуры. Пра чалавечыя ахвяры мясцовыя ўлады не паведамляюць. Агулам цягам ночы і раніцай паветраным сілам ЗСУ ўдалося збіць ці знядзеяць ва ўкраінскім небе 76 са 104 расійскіх БПЛА. 35-гадовы матацыкліст загінуў у выніку аварыі ў Віцебскім раёне. Трагедыя адбылася напярэдадні раніцаю каля вёскі Сушчава. Згодна з папярэдняй інфармацыяй ДАІ, кіроўца матацыкла БМВ намагаўся здзейсніць абгон, аднак памылкова ацаніў дарожную сітуацыю і сутыкнуўся з легкавіком Міцубісі, які разварочваўся. У выніку сутыкнення матацыкліст загінуў на месцы, ягоны 15-гадовы пасажыр шпіталізаваны. Завод для вытворчасці самагону ў прамысловых маштабах выявілі каля маладзечна-міліцыянты Менскай вобласці. Для ліквідацыі нелегальнай вытворчасці алкаголю задзеялі нават амапаўцаў. 61-летний житель Молодечнинского района вместе с 3 сыновьями и 2 местными безработными организовал подпольное производство. Так, по месту нахождения найден самогонный аппарат,
емкости с брагой в объеме не менее 25 тонн, сырье в виде муки в количестве не менее 12,5 тонн. Фигуранты были задержаны при изготовлении очередной партии. В момент задержания с поличным в помещении мини-завода находилось 400 литров готового дистиллята. В настоящее время устанавливаются размеры незаконного дохода от реализации продукции, а также сети сбыта. А рассчитывается ущерб, причиненный окружающей среде из-за утилизации отходов производства. Павялічыць колькасць турыстаў у Беларусі Лукашенко плануе пры дапамозе дыхлафосу. Маўляў, патруціце ўсіх прусакоў у гатэлях і турысты да нас паедуць. Што не так з гэтай прапановай, разважае блогер, аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Белстат хваліцца бурным развіццём турызму ў Беларусі. Маўляў, колькасць тых, хто прыехаў з 2021 года да сёння, павялічылася ў 2 разы і склала 6,6 мільёна чалавек. Але трэба улічыць, звяртае ўвагу Кнырович, што ўсё гэта расейцы, якія прыязджаюць да нас на выходныя, пакідаюць пару сотен долараў у найлепшым выпадку. Колькасць жа турыстаў з краін па-за СНД за гэты ж перыяд упала ў 3,5 разы. Ды і дзіўна было б лічыць на рост, калі на вуліцах еўрапейскіх гарадоў правесці пытанне, з чым у вас асацыюецца Беларусь, прагучыць зусім не Белавежская пушча або Мірскі замак. Адказам будзе дыктатура, рэпрэсіі, палітвязні, вайна. Расейцаў, на думку Кныровича, дыктатура не палохае, бо яны самі ў ёй жывуць. А Лукашэнку, кажа аўтар артыкулу, падаюць недакладную статыстыку, у якой ёсць колькасць нумароў у гатэлях, але няма колькасці ложка-месцаў. Атрымліваецца, што Лукашенко бачыць амаль 100% загрузку нумароў, хаця гэта абсалютна не так. Больш турыстычных разлікаў ад Александра Кныровича шукайце на нашым сайце belsat.eu. Бывай фантазёр. У Менску развіталіся са слынным спеваком Ярославам Еўдакімавым, які памёр на 79-м годзе пасля працяглай хваробы. Нарадзініц украінскага роўна ў сярэдзіне 1970-х звязаў жыццё з Беларусю. Усесаюзнае прызнанне і папулярнасць яму прынёс хіт «Фантазёр», аднак хапала ў рэпертуары Ярослава Еўдакімава і беларускамоўных песень на вершы Владзіміра Някляева і Геннадзя Бураўкіна. Еўдакімаў неаднаразова выказваўся супраць рэжыму Лукашэнкі і развязанай Крамлём агрэсіі ў Крыме ды ўсходзе ўкраіны. З пачатку 2000-х у Беларусі быў у негалосных чорных спісах. Цырымонія развітання прайшла ў Менску на вуліцы Альшэўскага, а пахавалі народнага артыста ў пачэсным сектары на могілках Лясное. У апошні шлях удзячныя слухачы правялі Ярослава Еўдакімава пад воплескі і ягоны галоўны хіт. Можете уявіць сабе магніцік з выявою не Лондану ці Парыжу, а роднага дому, што вы пакінулі ў Беларусі. Мастачка Надзея Саяпіна зробіць такі сувенір адмыслова для вас. Як ствараецца ностальгічныя магніцікі, можна даведацца ў праграме «Раніца з Белсатам», а кароткае відэа глядзіце ў нашым інстаграме. Я іх рабіла по фотаздымках мігрантаў і мігрантак з Беларусі і Украіны, якія я збірала для іншай часткі праекта, для відэапрацы. І там яны паказваліся. І вось я так пачала маляваць па гэтых фотаздымках першыя магніты. І калі выклала іх у соцсеткі, стала зразумела, што людзі хацелі б іх набыць, хацелі б, каб іх месцы былі у іх новым месцы, з імі побач. Я заўважыла, што часам людзі звяртаюцца, калі быццам адчулі нейкую новую цяжкасць і страту, звязаную з тым, што яны не могуць вярнуцца, і таму гэта яшчэ мацней для іх патрэба захаваць, замацаваць неяк гэты ўспамін.
У канцы выдання хацелася падзначыць, што ў гэты дзень 34 гады таму абвясцілі незалежнасць Беларусі. 25 жніўня 91-га Верховны Савет прагаласаваў за наданне статусу канстытуцыйнага закону дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце. З чым вас і віншуем. Пра паваротную дату, гісторыі нашай краіны ды іншыя галоўныя падзеі гэтага дня павядуць мае калегі ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі і развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.